У гэтым відэапераказ рамана Івана Мележа «Людзі на балоце». Падзеі ў твор адбываюцца ў 1920-х годах у беларускай вёсцы на Палесе. Вёска ў рамане называецца Курані, а мясцовыя жыхары гэта і ёсць людзі на балоце. Хаты куранёўцаў фактычна размяшчаліся на востраве, а навокал дрыгвады, панурыя лясы, і толькі на поўдні захоўвалася ненадзейная сувязь са знешнім светам. Спакойна хадзіць альбо ездзіць па намошчанай дарожцы можна было толькі зімой альбо ўлетку. А большую частку года востраў заставаўся адрэзаным ад іншых вёсак і мястэчак. Аднак такое становішча не пужала куранёўцаў, яно ім здавалася звычайным. Падзеі ў рамане пачынаюцца з апісання чэрвеньскай раніцы. Малады хлопец Васіль Дзяцел збіраецца на сенакос. Ён быў у хаце за гаспадара, і яго сям'я гэта маці, малодшы брат Володька і дзед Дзяніс. Володька ўбачыў, што яго сябр Хведька разам з бацькам таксама збіраецца на сенакос, а ўсяго Володьку не бяруць. І як толькі Васіль і маці ад'ехалі, Володька моўчкі пацягнуўся за возам. Дзед загадаў вярнуцца, але хлопчык не паслухаўся. Тады Васіль прыгразіў малодшаму брату, але гэта не дапамагло. Нарэшце маці не вытрывала, саскочыла з воза і адлупцавала малога. Няшчасны Володька пацягнуўся назад дадому. А Васіль і яго маці неўзабаве дагналі чарнушкаў. Гэта сям'я таго самага Хведькі, Володькавага сябра. Хведька ехаў на возе разам са старэйшай сястрой Ганнай і бацькам, якога Васіль называў дзядзька Цімох. Задзіра Ганна была равесніцай Васіля, і яна яму проста жыць не давала. Усё жартавала з яго, смяялася. Вось літаральна пазаўчора пры ўсіх запыталася: «Васілі, чаму гэта ў цябе вочы рознага колеру? І валасы спераду рудыя, а ззаду чорныя, як у цяляці рабога». І сама крыўдна, што праўду ж сказала, усё ў яго у Васіля было неяк не па-людску. І вось цяпер, калі ён разам з маці дагнаў на возе чарнушкаў, Васіль паспяшаўся хутчэй аб'ехаць гэтую ганарліўку. Нарэшце пад'ехалі да сенажаці. Надзела чарнушку і Васілёвай маці былі побач. Зрэшты, і дамы іх размяшчаліся недалёка адзін ад аднаго. Пачалі касіць. Трава расла на балоце, а таму касіць даводзілася стоячы ў вадзе. Сонца прыпякала ўсё мацней, вельмі хацелася сесці і адпачыць, але Васіль трываў. Ён прывык цярпець, адольваць стому. З маленства ён зразумеў, што жыццё гэта не вясёлае, бесклапотнае свята. І жыццёвая мудрасць тут простая. Усе церпяць, і ты цярпі. Пад вечар стары чарнушкай Васілёва маці сабраліся ехаць у сяло, а вось Хведька, Васіль і Ганна заставаліся начаваць на лузе. Васіль, канешне, не ўзрадваўся таму, што ён застанецца тут з гэтай ганарліўкай. Ганна пачала распальваць вогнішча, толькі вось нічога ў яе не атрымлівалася. І Васіль, каб дапамагчы, пайшоў пазычыць вугалёку ў старога глушака Халімона, якога ўсе ў вёсцы называлі карчом. А потым Васіль і Ганна разам дзьмулі на гэты вугольчык, стараліся падпаліць сена, іх твары былі побач, яе пасмака затала яго шчаку, і гэта дзіўна, але Васілю было нават прыемна. Нічога асаблівага не было ў гэты вечар, але памяць пра яго затым грэла і трывожыла іх многія гады, піша Іван Мележ. Васіль цяпер убачыў Ганну зусім іншай, і спачатку ён усё чакаў, што яна зараз нешта выкіне, але Ганна і не думала кпіць з яго. А пад канец вечара Ганна нават збянтэжыла Васіля, сказаўшы, што ёй нават падабаюцца яго розныя вочы. Ды і сам ён быццам бы нічога хлопец, вось толькі маўклівы, пануры нейкі. Маці ў Ганны не было, яна памерла даўно, потым яе бацька зноў жаніўся. І многія ў вёсцы казалі, што Ганна была вельмі падобная да сваёй маці. Невялікая ростам, худая, косы чорныя і густыя, твар смуглаваты, вочы як спелая вішня. Адным словам, прыгожа была дзяўчына. Праўда, некаторыя жанчыны меркавалі, што грудзі ў Ганны былі малаваты. Але яны, напэўна, зайздрасці так казалі. Дзяўчына кожным сваім учынкам паказвала, што на ўсё яна мае сваё меркаванне, свой погляд. Хлопцам Ганна падабалася, аднак многія яе пабойваліся, а дакладней асцерагаліся яе вострага языка. Пасля вечара на лузе Васіль быў здзіўлены і зачараваны. Вось жа колькі гадоў жылі побач, а ён і не здагадваўся, хто такая Ганна. А цяпер ён і на свет глядзеў, здаецца, зусім па-іншаму. Яны з Ганнай сустракаліся штовечар. Для другіх лета было як лета, піша Іван Мележ, а для іх гэта было лета-песня, лета-свята. І аднойчы падчас спаткання яны загаварылі пра тое, што хутка зямлю перамерваць будуць. Цяпер жа новыя парадкі, можа, падзеляць па справядлівасці. Але Васіль чамусьці не вельмі верыў, што так будзе. Напэўна, багацей не дадуць, у якіх зараз і так вялікія і добрыя надзелы. І ў той жа час Васіль марыў пра той кавалак зямлі каля цагельні, які зараз карчу належыць. Ганна і Васіль сустракаліся не толькі ўвечары, але і сярод дзённай мітусні знаходзілі хвілінку, каб перакінуцца некалькімі словамі.
І вось аднойчы яны сядзелі каля лазовага куста, сядзелі не блізка адзін каля аднаго, бо недзе побач бацькі былі. Закаханыя размаўлялі, і раптам Ганна з жахам ускрыкнула. Між імі паўзла гадзюка. Дзяўчына забыла пра гэтае здарэнне, але праз некалькі месяцаў яна ўспомніла гэтую гадзюку, і ёй падалося, што на самай справе гэта быў дрэнны знак. Аднойчы восенню здарылася вось што. Кончыўшы познім вечарам малаціць, Васіль выйшаў з гумна і убачыў, што да яго хаты падыходзіць далёкі сусед, дробны кульгавы грыбок Ахрэм. Грыбок прыйшоў сказаць, што ў нядзелю сход будзе наконт перадзелу зямлі. Грыбок сазваў вяскоўцаў як прадстаўнік камітэту, чальцы якога займаліся арганізацыйнымі момантамі, звязанымі з перадзелам. Васіль сказаў, што будзе на сходзе, і ўжо крыху пазней ён сядзеў з Ганнай, як ва ўсе іншыя вечары, яны размаўлялі, і раптам у нейкі момант яны пачулі крокі. Да іх падышлі трое з вінтовачнымі абрэзамі. Яны хутка здагадаліся, хто гэта. Усе ў вёсцы гаварылі пра бандытаў Маслака. Іх усе баяліся. І затым гэтыя бандыты загадалі Ганне ісці да хаты, а Васіль пад пагрозай смерці вымушаны быў праводзіць бандытаў да грыбка Ахрэма. Васіль некаторы час вагаўся паказаць, дзе жыве грыбок, альбо адмовіцца, а шукаць як-небудзь бандытаў. Але настаўлены на яго абрэз усё ж такі быў сур'ёзным аргументам, і Васіль накіраваўся ў той бок, дзе стаяла хата грыбка. Пакуль ішоў, ён у думках апраўдваў сябе, не ісці ж яму на згубу, і што б зрабіў грыбок на яго месцы, няўжо б ён пайшоў на смерць. Аднак такія думкі не прыносілі палёгкі, і Васіль прыйшоў да выснову, што ў той сітуацыі, у якой ён апынуўся зараз, фактычна немагчыма знайсці правільнага рашэння. У любым выпадку ён будзе вінаватым, бо цяпер атрымліваецца, што ён дапамагае бандытам праводзіць іх. Заўтра з'явіцца міліцыя, ім ужо не апраўдаешся. І так, думаючы, разважаючы, Васіль давёў бандытаў да хаты, дзе жыў грыбок Ахрэм. Затым хлопца адпусцілі, а грыбку тыя бандыты нічога дрэннага не зрабілі, толькі напужалі, каб у вёсцы ніякага перадзелу зямлі не ладзілі. Дзядзька Ахрэм быў сваяком Ганны, ён быў братам яе нябожчыцы маці, але калі бандыты павялі Васіля, Ганна больш трывожылася за свайго каханага, разважала, што з ім будзе. І толькі потым прыйшла думка, няўжо Васіль пакажа, дзе жыве грыбок Ахрэм. Яна спадзявалася, што ён не зробіць гэтага. Васіль смелы, напэўна, ён нашукае як-небудзь бандытаў, уцячэ. Але ў жыцці ўсё атрымліваецца інакш. Васіль не рашыўся на гераічны ўчынак, а Ганна не змагла яму гэтага дараваць. І калі Васіль вярнуўся, дзяўчына зразумела, што ён усё ж такі правёў бандытаў да Ахрэма, Ганна, нічога не кажучы, адвярнулася і пайшла. На наступны дзень пра начное здарэнне гаварыла ўжо ўся вёска. Прыехаў міліцыянер Шабета, і распачалося следства. Спачатку на допыт быў выкліканы грыбок Ахрэм. Ён з'явіўся разам з жонкай. Шабета паглядзеў на грыбкову адар'ю і загадаў ёй выйсці. Аднак жонка грыбка пераканала міліцыянера, што без яе муж нічога не раскажа. А затым яна дала Шабету намёк, што без сваіх у гэтай справе, напэўна, не абышлося. Адкуль той Маслак мог ведаць, што ў куранях зямлю дзяліць збіраюцца? І тады Шабета запытаўся ў жанчыны, ці мае яна каго канкрэтнага на ўвазе, і жонка грыбка адказала, што ў вёсцы гавораць, што гэта дзядлік Васіль прывёў да іх бандытаў. Потым Шабета пагаварыў з Ганнай, і дзяўчына пастаралася пераканаць міліцыянера ў тым, што Васіль не мае нічога агульнага з гэтымі нелюдзямі. А затым на допыт быў выкліканы Васіль, і хлопец неяк адразу не спадабаўся міліцыянеру. Твар чыста бандыцкі, падумаў Шабета, гледзячы на гэтага панурага куранёўца. Пасля допыту Васіль дадому ўжо не вярнуўся, яму сказалі, што некаторы час ён будзе ўтрымлівацца пад стражай у Юрвічах. Ганна, як і іншыя куранёўцы, бачыла, як Васіля вялі па вуліцы, і яна нават кінулася да яго, але ён не азірнуўся. Ганне было прыкра і крыўдна, яна хацела з кімсьці падзяліцца сваёй бядой і ўспомніла пра сяброўку. Аднак хадоські дома не аказалася, бавіла дзесьці час у моладзевай кампаніі, і Ганна пайшла яе шукаць. А ў кампаніі маладых куранёўскіх хлопцаў і дзяўчат асабліва вылучаўся Яўхім Глушак. Ён лепш за ўсіх апранаўся, быў хлопцам з норавам, яго нібыта паважалі і нават пабойваліся. Аднак Ганна не баялася зачапіць Яўхіма, і гэтым разам яна пакпіла з яго чуба, якім хлопец вельмі ганарыўся. А потым, калі Ганна першая з усіх вырашыла пакінуць кампанію, Яўхім вызваўся яе правесці дадому. Ён ішоў побач з дзяўчынай, маўклівы, ціхі, і раптам мякка сказаў:
Наравістая ты, слова табе не скажы, і попрасіў, каб Ганна не крыўдавала на яго. А праз некалькі дзён Ганна і Хадоська накіраваліся да Халімона Глушака. Іх сем'і павінны былі адрабіць за пазычанае проса. І калі дзяўчаты падышлі да вялікага гумна, якое было пабудавана літаральна летась, яны ўбачылі, што стары корч іх ужо чакае. Гэта быў чалавек маленькі, сухенькі, дробненькі на фоне сваёй самай вялікай у куранях будыніны, піша Іван Меліш. Калі дзяўчаты падышлі, стары корч кінуў на іх востры позірк тхарыных вачэй, а затым узяўся за працу. І рабіў ён паважна, не хапаючыся нават урачыста. Халімон Глушак ва ўсім любіў парадак, дысцыпліну, але голасу ён ніколі не ўзвышаў. А яшчэ ён хоць і іншым спуску не даваў, але і сам працаваў, рабіў столькі ж, колькі і ўсе астатнія. Халімон Глушак быў адзіным на ўсю акругу ўладальнікам цуда тэхнікі. У яго была малатарня, пры дапамозе якой ім удалося літаральна за дзень змалаціць усё жыта, а на наступны дзень яны ўжо ссыпалі чыстае збожжа ў мяхі. Яўхім увесь час пільна сачыў за Ганнай, і гэта заўважыў бацька, і адаслаў сына працаваць далей ад дзяўчат. Але напрыканцы дня Яўхім скарыстаўся момантам, калі Ганна адна засталася ў гумне, ён падышоў, пачаў штосьці весела гаварыць. Ганна сказала яму, што лепш бы ён прыгледзеўся да Хадоські, бо дзяўчына відавочна закахалася ў Яўхіма. На што хлопец адказаў, што ў Хадосцы смаку няма, а вось яна, Ганна, гарачая. Потым ён сціснуў Ганну ў абдымках, і раптам дзяўчына крыкнула: «Бацька!». Яўхім спужаўся і адскочыў, але хутка зразумеў, што Ганна яго ашукала. Ён застаўся адзін, а праз некаторы час з'явілася Хадоська, і Яўхім абняў яе, і Хадоська затрапятала ад шчасця. Спачатку Хадоська ахвотна адказвала на пацалункі, але потым яна заўпартылася, пачала вырывацца, і ўсё ж Хадоська здалася. Тым часам Васіль канчаткова пераканаўся, што няма ніякай справядлівасці, не было яе ніколі і не будзе. Яго давезлі да Юровіч і пасадзілі там у нейкі цёмны пакойчык. З ім сядзелі яшчэ двое, і ў першыя дні іх вадзілі працаваць, а Васіль заставаўся ў адзіноце. І гэтае сядзенне без працы было для Васіля самай цяжкай пакутай. А потым да яго на спатканне прыехала маці, расказала, што ў вёсцы робіцца, а таксама абмовілася, што Яўхім стаў круціцца каля Ганны. Затым Васіля разам з іншымі павялі працаваць, пілаваць бярвенні, і ён з такой ахвотай узяўся за працу, што аж нібыта пахарашэў і падабрэў. Пілавалі яны бярвенні каля нейкага млына, і там выпадкова Васіль сустрэў свайго добрага знаёмага і прыяцеля Косціка Хвашча. Аказалася, што гэты Косцік, як камсамолец, прыехаў на выручку дапамагаць малоць муку для горада. І даведаўшыся пра тое, у якую гісторыю трапіў Васіль, Косцік Хвошч загарэўся дапамагчы сябру. Ён сказаў, што пагаворыць з кім трэба, бо ён жа знаёмы з самім апейкам, які ўзначальвае выканаўчы камітэт воласці. Косцік Хвошч, як і абяцаў, пагаварыў пра Васіля з апейкам, а той звярнуўся да начальніка міліцыі Харчава. Справу перагледзелі, і істотных доказаў таго, што Васіль меў нейкія сувязі з бандытамі, і сапраўды не аказалася. Хлопца адпусцілі. Калі апейка размаўляў з Васілём, ён яму сказаў: «Ты не бандыт, ты проста баязлівец, трус. Для вашага шчасця стараюцца, а вы за сябе пастаяць не можаце. Ты крот, які капаецца ў сваёй нары і толькі сваю шкуру беражэ». Але Васіля не пакрыўдзілі такія словы апейкі. Ён проста стаяў і думаў толькі пра тое, адпусціць яго ці не. А потым, калі Васіль выходзіў, ён нечакана пакланіўся апейку. У яго разуменні гэта быў такі знак пашаны, які, напэўна, павінен быў спадабацца начальству. Калі Васіль позна вечарам вяртаўся дадому, ён нечакана заўважыў Ганну разам з Васілём. Яны ішлі проста як знаёмыя, не з руку, але Васіля балюча пякла рэўнасць. Па суседству з Васілём жыў Міканор, які толькі што вярнуўся з вайсковай службы. Неяк Міканор размаўляў з куранёўцамі, якія завіталі ў госці да яго бацькі, да Меціка. Размаўлялі пра тое, пра сёе, некаторыя ўзгадвалі пра сваю вайсковую службу. І ў гэтай гаворцы Міканор упершыню закрануў тэму, якая яго асабліва хвалявала. Ён марыў палепшыць жыццё аднавяскоўцаў. Ён бачыў, што ў куранях трэба было многа чаго мяняць. І ён успомніў, што ў газеце неяк чытаў пра асушэнне балот. Ён агучыў думку, што можна было б і ў куранях замест балота добрую сенажаць зрабіць. Але куранёўцы яго не зразумелі, падумалі, што нейкія дзіўныя і нават фантастычныя рэчы гаворыць Міканор. Мабыць, і сам не ведае, пра што разважае.
А праз некаторы час зімовым вечарам усе жыхары вёскі Курані сабраліся на сход, які праходзіў у хаце хадоўшчынага бацькі Ігната. У вёсцы ўсе называлі яго нібыто Ігнат і празвалі яго так за тое, што ён да месца і не да месца паўсюль падчас гаворкі выкарыстоўваў слова нібыто. На сход сабраліся ўсе, і старэйшыя жыхары вёскі, і моладзь. Разам з гаспадаром хаты сядзелі стары глушак і барадаты Пракоп, невялікі ахвотнік да гаворак. Сярод жанчын асабліва вылучалася гаваркая і вяртлявая удава Сарока. У размове яна часта выкарыстоўвала дасціпныя прымаўкі і жарты. Яшчэ адзін цікавы персанаж – гарэзны зайчык. У яго была поўная хата дзяцей, усе голыя і галодныя, ды і сам ён быў худы, нейкі хваравіты, але, здаецца, зайчыка нічога не турбавала. Ён то весела з Сарокай смяяўся, то ў гуртку маладых дзяўчат дурэў. Між маладых хлопцаў ля дзвярэй сядзеў Васіль і пільна выглядаў Ганну, якая з'явілася разам з Хадоськай пазней. А да гэтага, калі ў хаце ўжо было поўна гасцей, у дзверы уціснуліся Яўхім і яго прыяцель, здаравенны і дураваты Ларывон. Спачатку да куранёўцаў звярнуўся старшыня сельсавета Дубадзел. Быў ён не вельмі прыгожым маладым чалавекам, і яго знешні выгляд псаваў чырвоны рубец ад шчакі і да падбародка. І з-за гэтага шнара ён здаваўся крываротым. Дык вось начальнік сельсавета сказаў, якія пытанні неабходна будзе абмеркаваць на сходзе. Гэта школа, падатак і грэбля. Андрэй Руды, першы ў куранях палітык і прамоўца, прапанаваў лепш пагаварыць спачатку пра міжнароднае становішча. Андрэй Руды знешне вельмі адрозніваўся ад іншых вяскоўцаў, быў ён заўсёды акуратна паголены, у яго былі тоненькія далікатныя вусікі вогненнага колеру, ён насіў гарадскую шапку і стараўся гаварыць як чалавек вучоны. Пасля рэплікі Андрэя Рудога загучалі і іншыя галасы. Людзі спадзяваліся, што гаворка на сходзе пойдзе пра перадзел зямлі. Спрытны малады чалавек Хоня слушна заўважыў, што зямлю цяпер дзяліць усё роўна ж няма як. Зіма, снег ляжыць. І старшыня сельсавета Дубадзел адзначыў, што землеўпарадкаванне будзе зроблена вясной. Потым слова ўзяў настаўнік Жалудок, і гаварыў ён пра тое, што куранёўцы неахвотна аддаюць сваіх дзяцей у школу. Па сутнасці, у школу ходзяць толькі двое – дачка Андрэя Рудога і малодшы сын Халімону Глушака. На самай справе стары корж не звязваў вялікіх надзей са сваім малодшым сынам Сцяпанам, і ён здаваўся яму нейкім нязграбным, няўдалым для вядзення гаспадаркі, і таму Халімон Глушак думаў, што можа хоць ад навукі будзе нейкі толк. Сцяпан вучыцца любіў, і ён перажываў толькі за тое, што іншыя вучні на яго коса глядзелі, лічылі кулацкім сынком. Падчас сходу пачаліся спрэчкі, куранёўцы абмяркоўвалі, ці ёсць увогуле сэнс з гэтай навукі і навошта іх дзецям школа. Аднак усе спрэчкі абарваў Дубадзел, і ён сказаў, каб усе вяскоўцы, чые прозвішчы былі тут сёння названыя, заўтра ж адправілі сваіх дзяцей у школу. А потым абмяркоўвалі падатак, агучвалі сумы, якія неабходна было ўплаціць кожнай сям'і, а затым падняўся, збіраючыся загаварыць пра грэблю, Апейка, які прыехаў на сход з Юравіч. Але яго перапынілі людзі, запыталіся, што там з маслаком чуваць, і прадстаўнік улады усіх супакоіў. З бандытамі ўжо амаль разабраліся, а маслака няма ў жывых. І Апейка сказаў куранёўцам, што ім трэба клапаціцца аб іншым, жывуць як на востраве, і даўно ўжо трэба было наладзіць трывалую сувязь паміж куранямі і іншым светам. А хто будзе будаваць тую грэблю, пачалося пытанне. Як то? Самі? Быў адказ. І тут распачаўся гоман, людзі былі супраць, гаварылі, няхай улады самі будуюць, калі ім так трэба. І толькі Міканор горача падтрымаў ідэю. Доўга спрачаліся і ўрэшце рэшт вырашылі, што вясной усё ж такі возьмуцца за справу. Мінаў дзень за днём, Міканор прыглядаўся да жыцця ў роднай вёсцы, бавіў час у кампаніі дзяўчат, і ён адразу звярнуў увагу на Ганну і Хадоську. Асабліва прыпадабалася Міканору Хадоська, але ён не кінуўся адразу да яе са сваімі заляцаннямі, бо хлопец не лічыў сябе прывабным. Васпаваты твар, белаватыя бровы, блеклыя вочы, да таго ж канапляначка, а так называў Хадоську Яўхім, падабалася таксама і прыяцелю Міканора Хоню. Хадоська была на расхватваць, толькі сэрца яе належала не самому лепшаму хлопцу на сяле. У Ганны таксама не было адбою ад кавалераў, і Міканор бачыў, што заўсёды побач з ёй дзесьці знаходзяцца хмурны і маўклівы Васіль, таксама гаваркі і ўпэўнены ў сабе нахабны Яўхім Глушак.
Астатнія вечары Міканор бавіў разам са сваімі прыяцелямі Хонем, а таксама гарманістам Алёшам Губатым. Міканор быў адзіным камсамольцам у Куранях, а таму ён гатовы быў узяць на сябе адказнасць за пераўтварэнне ў роднай вёсцы. І калі на сходзе ўсё ж такі вырашылі будаваць грэблю, Міканора назначылі галоўным арганізатарам. Але акрамя грэблі, бачу, Міканора яшчэ столькі ўсяго трэба было зрабіць у Куранях, каб жыць у вёсцы людзям было не так цяжка і не так бедна. Напрыклад, пабудаваць лазню. Амаль у кожнай хаце антысанітарыя. Вось у Зайчыка, напрыклад, дзеці гадуюцца разам з парасятамі, поўзаюць у разлітай прасячай поліўцы. Асабліва раздражняла Міканора таксама і рэлігійнасць аднавяскоўцаў, але ваяваць са святымі і багамі ў яго не вельмі атрымлівалася. Напярэдадні калядаў усіх вяскоўцаў нібы ахапіла перадсвяточная ліхаманка. Маладыя хлопцы і дзяўчаты рыхтаваліся, весела абмяркоўвалі, дзе яны будуць святкаваць, куды пойдуць на вячоркі. І на свята да бацькоў Міканора прыехала сястра з дзецьмі і мужам. Завіталі таксама і іншыя сваякі суседніх вёсак. Міканор вырашыў, незважаючы на свае прынцыпы, праявіць гасціннасць. Ён разам з усімі сеў за стол і таксама як усе піў і жартаваў. У нейкі момант хтосьці сказаў, што са двара чуюцца крыкі, відаць, бойка, і госці пайшлі паглядзець, што там здарылася. Аказалася, што мясцовыя накінуліся на нейкага хлопца, якому быццам бы спадабалася Ганна, а зачыншчыкамі бойкі былі Яўхім і Ларывон. І вось надышоў час будаваць грэблю. Пасяўныя работы завяршыліся, сенакос быў не за гарамі, але некалькі адносна вольных тыдняў куранёўцаў было. І тады Міканор пачаў хадзіць па хатах і зноў усіх угаворваць, узяцца дружна ўсім за справу будаваць грэблю. Збіраліся неахвотна, але ўрэшце рэшт пачатак быў пакладзены і справа пайшла. Куранёўцы капалі канавы, цягалі галлё, вазілі і раскідалі зямлю, і праз некалькі тыдняў ужо быў заўважны вынік. Грэбля больш чым напалову была зроблена. А потым надышоў час актыўных сельскагаспадарчых работ, і пра грэблю забыліся надоўга. А Ганна і Васіль, аказваецца, увесь гэты час сустракаліся. Яны першы раз сустрэліся яшчэ зімой, тады пагаварылі, і потым ужо кожны вечар яны зноў праводзілі разам. Яўхім працягваў круціцца каля Ганны, і Васіля гэта, канешне, раздражняла. А Ганна думала, во ж упарты гэты корч, усё роўна як прыліп. Яўхім спачатку не мог паверыць, што Ганна выбрала не яго, а гэтага няўклюду і галяка-дзятліка. А больш за ўсё Яўхім раздражняла тое, што Ганна нібы смяялася з яго і не гнала зусім, і ў той жа час тулілася к дзятліку. Яўхім паспрабаваў выкінуць з галавы гэтую ганарліўку і стаў заляцацца да вясёлай гаваркой Верачкі, дачкі новапрызначанага лесніка, але ўсё гэта было марна. Яўхім працягваў марыць пра Ганну. Надышоў жнівень, гарачая пара, куранёўцы працавалі ў полі, і вось аднойчы Яўхім назіраў за тым, як Ганна вязала снапы, а потым убачыў, як яна падалася некуды да лесу, і ён накіраваўся за ёй. Тут немаведама адкуль выскочыла Хадоська, а з Хадоськай у Яўхіма таксама не было ўсё скончана. Ва всякім разе дзяўчына спадзявалася, што Яўхім, як і абяцаў, жэніцца на ёй. І яны яшчэ некалькі разоў сустракаліся і не толькі побач сядзелі і за ручкі трымаліся. І вось цяпер Хадоська прызналася Яўхіму, што яна цяжарная. Яўхім параіў ёй звярнуцца да знахаркі, каб тая дапамагла пазбавіцца ад дзіцяці. І увогуле ён быў упэўнены, што гэта дакладна не яго праблемы. Сама нагуляла, а няхай сама і разбіраецца. А вось яго праблема – гэта Ганна, якая ніяк не паддаецца. І тут ён убачыў Ганну, якая стаяла ў малінніку і збірала ягады, ён падышоў да яе, абхапіў, паспрабаваў пацалаваць, кінуў на траву, а потым атрымаў ад яе ў нос. А затым па вёсцы пайшла чутка, што Яўхім Ганну згвалціў. І Васіль паверыў у гэтую плётку, ды не проста паверыў, а ён сказаў Ганне, што яна сама вінавата. Яўхім аб'явіў бацьку, што ён хоча ажаніцца з Ганнай. Стары глушак доўга не даваў дазволу, але нарэшце здаўся. Калі з'явіліся сваты, Ганна шчыра прызналася бацьку, што яна не хоча выходзіць за Яўхіма. Але тут у размову ўмяшалася мачыха. Яна стала пераконваць, што глушакі першыя гаспадары ў вёсы, багацеі і вожа шчасця да іх прыйшлі сватацца. А што тычыцца Васіля, дык і яму патрэбная багацейшая, чым яна, Ганна, жонка.
Тут Ганна задумалася, і да таго ж Васіль яе так пакрыўдзіў. Яна прыйшла да высновы, што можа і не трэба супраціўляцца, раз так лёс складваецца. Назаўтра ўжо зладзілі змовіны, сядзелі ў хаце чарнушкаў, елі, пілі самагонку і гаманілі. Дагаварыліся, што ў вяселле згуляюць праз 2 тыдні. Ганна аб усім гэтым думала так: ну і няхай не даспадобы ёй Яўхім, але, мабыць, неяк зжывуцца. У той вечар, калі ў хаце чарнушкаў былі змовіны, у хаце дятлаў было ціха і журботна. Усе перажывалі за Васіля. Маці ў голас падумала: нагаварылі тады на Ганну, быццам бы яе Яўхім дамогся, не было нічога. Васіль і сам разумеў, што гэтая плётка была няпраўдай, але ў думках ён працягваў абвінавачваць Ганну. Ну і няхай сабе не тады яна была вінаватая, але цяпер вось паквапілася на багацце Яўхіма, яшчэ паплача яна з гэтым карчом. Васілю, безумоўна, моцна балела, але разам з тым ён стараўся пераканаць сябе, што няма чаго шкадаваць Ганну. Усё адбылося так, як і павінна было быць. Чарнушкі рыхтаваліся да вяселля, трэба было ўзяць недзе грошы, каб маладую прыгожа апрануць і каб на стол было што паставіць. Яны сабраліся паехаць у Юравічы на кірмаш, каб прадаць сёе-тое. Гандаль ішоў дрэнна. Праз некаторы час яны заўважылі ў натоўпе Яўхіма з Ларывоным, і мачага памахала Яўхіму рукой. Той падышоў, а потым знайшоў для іх купцоў. Праз некаторы час запрасіў Ганну прагуляцца з ім па кірмашы. Ганна пагадзілася, ёй і самой надакучыла стаяць. Яны зайшлі ў сталоўку, перакусілі, а потым завіталі ў краму, і Яўхім купіў дзяўчыне самую прыгожую хустку. Калі Ганна стаяла, накінуўшы гэтую хустку на плечы і глядзелася ў люстэрка, у нейкі момант ёй падалося, што яна заўважыла Васіля. І так жа раптоўна, як Васіль з'явіўся ў люстры, так жа хутка ён і знік. І Ганна стаяла і не магла зразумець, Васіль сапраўды быў тут, альбо гэта ёй толькі падалося. Калі Ганна вярнулася да бацькі з мачахай, яна заўважыла, што тыя ўжо збіраюцца, прадалі амаль усё, застаўся толькі мех з бульбай, але і на бульбу хутка з'явілася пакупніца. Падышла нейкая дзяўчына ў кароценькім гарадскім паліто і папрасіла, каб бульбу адвезлі на кватэру, дзе яна жыла. Гэтую дзяўчыну звалі Параска, яна вучылася і збіралася стаць настаўніцай. Калі Параска даведалася, што ў Ганны хутка вяселле, ёй захацелася зрабіць ей падарунак. І яна працягнула Ганне загорнутую газету кнігу і разгубілася, калі даведалася, што Ганна не ўмее чытаць. Чарнушка сказаў: бяры і дзякуй, і едучы назад Ганна трымала ў руках гэтую кнігу і ўспамінала, як Параска запыталася ў яе, ці кахае Ганна свайго будучага мужа. Тады Ганна доўга не адказвала, а Параска прамовіла: а як жа жыць без кахання? Ганна сказала сцерпіцца, злюбіцца, а цяпер адчула, як у яе душы з'явілася нейкая трывога. У куранях зноў загаварылі пра перадзел зямлі, і ў старога глушака з'явіўся дадатковы клопат. Ён ведаў, што стане першым, у каго забяруць зямлю на карысць бедных, а ён жа столькі намаганняў прыклаў, каб здабыць гэтую зямлю, асабліва той надзел каля цагельні, усё сваё дабро і жончын пасаг вывез на кірмаш, каб грошы здабыць. Ды і жаніўся ён толькі таму, што жонка з сабой у хату добры пасаг прынесла. Няблага ў глушака ішлі справы да рэвалюцыі, якая дала волю гэтым галадранцам. Адбыўся сход, на якім агучылі, што ў глушака знайшлі 3 лішнія дзесяціны зямлі, сталі абмяркоўваць, рабіць перадзел цяпер альбо пачакаць яшчэ трохі. І тут нечакана для ўсіх ускочыў звычайна негаваркі Васіль. І ён пачаў гаварыць, што няма чаго чакаць з перадзелам, трэба рабіць яго тэрмінова і падзяліць пароўну, каб добрая зямля усім дасталася, а не тое, што цяпер у яго, у Васіля, пясок адзін, і што на ім вырасце. Далей Міканор агучыў, у каго яшчэ была знойдзена лішняя зямля, і вырашылі, што перадзел пачнуць рабіць заўтра. На наступны дзень Васіль прачнуўся рана, яшчэ да першых пеўняў. Ён ляжаў, думаў, успамінаў пра ўчарашні сход, пра тыя спрэчкі, якія вяліся. Марыў пра тое, што той надзел каля цагельні яму аддадуць, а потым ён падумаў, што, напэўна, на такі ласы кусок і іншыя ахвотнікі знойдуцца. Васіль вырашыў, што зараз ён устане, возьме плуг і заарэ той кусок зямлі, каб ён дакладна яму дастаўся. Ён так і зрабіў, як задумаў, а калі глушакі даведаліся, што Васіль самавольна заняў іх надзел зямлі, Яўхім кінуўся на Васіля з кулакамі. З'явіліся старшыня сельсавета Дубадзел і спецыяльны ўпаўнаважаны з воласці Зубрыч.
Зубрыч спачатку пагаварыў з Васілём, адчытаў яго за разбой сярод белага дня і хутка адправіў дадому, а потым Зубрыч звярнуўся да Яўхіма: «Што, з кулакамі сваё абараняеш? Гэта я разумею, але вось толькі ваяваць кулакамі зараз не трэба, тым больш, што слова «кулак» неяк не вельмі добра цяпер гучыць». Далей Зубрыч гаварыў, і ў нейкі момант Яўхім падумаў: па ўсім, відаць, з ГПУ падасланы. А потым высветлілася вось што: у тую ноч, калі да Васіля прыставілі вінтовачны абрэз бандыты Маслака і загадалі весці іх да грыбка Ахрэма, на Васіля гэтыя бандыты выйшлі па наводцы Яўхіма. І пра сувязі Яўхіма з Маслакамі добра ведаў Зубрыч, і цяпер гэты спецыяльны ўпаўнаважаны сказаў Яўхіму: «Пра цябе помняць, пра цябе ведаюць, і калі будзе неабходна, да цябе прыйдуць. І ты зробіш тое, што належыць». А Хадоська была ў роспачы, яна не ведала, што ёй рабіць, і найгорш было тое, што яна ні з кім не магла падзяліцца сваёй бядой. Думала, можа пазбавіць сябе жыцця, але бацькі гэтага не перажывуць. Але ў тым выпадку, калі яна застанецца жыць, ім дабра ад яе не будзе. Гэта ж вялікі сорам і ганьба на ўсё сяло. Урэшце рэшт Хадоська вырашыла, што яна пойдзе ў глінішчы, звернецца да знахаркі, каб тая дапамагла ёй пазбавіцца ад дзіцяці. Хадоська вярнулася позна ўвечары, лягла спаць, і толькі амаль праз суткі бацькі, якія зразумелі, што іх дачка памірае, павезлі яе ў Юровічы ў бальніцу. А потым было вяселле Ганны і Яўхіма, і спачатку госці гулялі ў чарнушках, добра выпілі, бацька Ганны нават перабраў з гарэлкай і шчыра прызнаўся дачцэ, што яму шкада яе. Мачаха Ганны не магла нарадавацца новым ботам, якія ёй падарыў Яўхім. Пазней, калі госці сядзелі ў глушака, Дубадзел сказаў Яўхіму: «Няхай Ганна сядзе паміж намі». Ганна адмовілася. Яўхім паспрабаваў прымусіць, не атрымалася. Потым Ганну пачалі упрошваць Яўхім і Дубадзел падняць чарку разам з імі, а Ганна не хацела, і тут яна паказала свой характар. Потым маладых прымірылі, і вяселле завяршылася як трэба. Калі госці ўжо разышліся, Яўхім успомніў Ганне пра гэтую спрэчку, а Ганна заўважыла: «Я ж табе і раней казала, што са мной па-добраму трэба». Яўхім падумаў: «Вось жа упартая», але спрачацца не стаў. У Куранях скончылі будаваць грэблю. У лепшых савецкіх традыцыях адбылося ўрачыстае адкрыццё, на якое з'явіліся вяскоўцы і прадстаўнікі ўлады. Чырванелі сцягі, гралі гармонікі, гучалі прамовы. Калі ўсе разыходзіліся, Васіль дагнаў Міканора з Хонем. Ішлі міма цагельні, і Васіль не ўтрымаўся, паглядзеў на той надзел зямлі, які так і застаўся за карчом. Тады Зубрыч сказаў, што нельга патураць разбою, і гэты надзел пакуль застанецца за Халімоном глушаком. Міканор заўважыў, што можа гэта і добра, таму што гэты надзел зямлі ўсё роўна дастаўся бы некаму аднаму, а іншыя крыўдавалі бы. Хоня заўважыў Васілю: лепш бы ён каля сябе Ганну трымаў, а то б такую дзеўку страціў. Міканор, каб трохі суцешыць Васіля, адзначыў, што можа яшчэ і не ўсё скончана. У жыцці усяляк бывае. Васіль нічога не адказаў. Так завяршаецца раман «Людзі на балоце», і гэта толькі першая кніга з цыкла Івана Мельжа «Палеская хроніка». У гэтай гісторыі ёсць працяг, і калі бы вы хацелі ўбачыць пераказ рамана «Подых навальніцы», напішыце пра гэта ў каментарыях, а пакуль не забывайце паставіць падабайку і падпісацца на канал.